Беларусам не трэба тлумачыць, што з імі адбылося ў 2020 годзе. Закаталі ў асфальт усю нацыю. Калі вы хочаце зразумець, як гэта было, вось ідзіце, паглядзіце, беларусы цяпер успрымаюцца як суагрэсары. Але як это? Ну, а штосьці трэба зрабіць. Мара, мы находимся с тобой в Мюнхене. Это белорусский культурный фестиваль «Минск и Минга», и ты приехала сюда со своей программой. Я приехала сюда с фильмом «Под шэрым небом». Это мой полнометражный дебют, игровое мастацкае кино. Я вельмі рада, што магу яго тут паказаць. Яшчэ летась у нас былі першыя размовы пра тое, што можа, тады у нас былі абмежаванні па прэм'ерным статусе, мы чакалі першага еўрапейскага паказу. Вось, я вельмі рада, што Мюнхен дачакаўся. Гэта фільм натхнёны сапраўднымі падзеямі, натхнёны гісторыяй журналістаў Каці Андрэевай і Ігара Ільяша. Фільм, які ёсць спробай перажыць, зафіксаваць пэўны досвед, пэўную эмоцыю беларусаў. Добрый день! Мы знаходзімся на плошчы перамены ў Менску. Людзі нясуць кветкі ды знічы да імправізаванага мемарыяла ў гонар Рамана Бандарэнкі. Што казалася самым складаным пры стварэнні гэтага фільма? Эмацыйна самым складаным? Слухай, гэта была вялікая адказнасць. І гэтая адказнасць ціснула з усіх бакоў, таму што гэта была персанальная адказнасць мне, бо гэта мой першы фільм. Першы поўнаметражны фільм, і калі ты дрэнна зробіш першы, то можаш ніколі не зрабіць другі. З іншага боку, гэта фільм натхнёны сапраўднай гісторыяй, людзьмі, якія гэтую гісторыю пражываюць. І адказнасць перад гэтымі людзьмі таксама ціснула і матывавала, і як бы дзесьці была ў галаве ўвесь час, што ўсё ж такі калі я сапсую не проста нейкую там гісторыю, якую я прыдумала, а гісторыю, якую людзям не даверылі, канкрэтныя людзі. Прыйшла да мяне адна сяброўка, рэжысёрка, пачытала мой сцэнар і такая глядзіць на мяне, кажа: «Мара, ну ты разумееш, што гэта будзе наша першае ігравое кіно пра пратэст, што мы ўсе яго чакаем, увесь беларускі кінематограф яго чакае». Ну і ў гэтым таксама, насамрэч, я кажу, ну так, дзякую, no pressure, так. Не перабольшваючы роль майго фільму ў беларускім кінематографе, але сапраўды гэта быў першы ігравы фільм беларускага аўтара-аўтаркі. Каб быць ужо зусім дакладным, не будзем узгадваць іншыя спробы распавядаць нашыя гісторыі без нас. І павінны даваць яшчэ больш фактаў, яшчэ больш праўды, каб нарэшце раздалбіць гэты тэрарыстычны рэжым. Яшчэ гэта быў такі першы праект ігравы на беларускую тэму, які прафінансаваўся ў еўрапейскім кінафондам, ігравы менавіта. І цяпер, з улікам таго, што гэты фільм быў паспяховым, яго можна прыводзіць як прыклад. Окей, глядзіце, можна працаваць з беларускімі аўтарамі, з беларускімі гісторыямі. Гэта цалкам польскі прадакшн, гэта цалкам польскія грошы, гэта цалкам беларуская гісторыя, і з гэтага атрымаўся паспяховы фестывальны прадукт. Але калі б гэта атрымаўся правальны прадукт, то я думаю, што наступным, якія аргументавалі, паспрабавалі пераконваць тых жа польскіх прадзюсараў, што вось, глядзіце, давайте зробім фільм пра Беларусь. У іх было б у галаве, што мы ж дзесьці ўжо бачылі, это абы што было такое, і ўвогуле нікому гэта потым па выніку не было патрэбна. То бок гэта адказнасць таксама прысутнічала. Гэта мастацкі фільм, то бок гэта аўтарская ідэя, а не дакументальная. Ты не баішся таго, што людзі, якія паглядзяць гэты фільм, беларусы, я ўпершыню кажу зараз пра беларусаў, людзі змешаюць рэальную гісторыю, асабліва Каці і яе мужа, з тым, што ты паказала ў фільме, і будуць бачыць іх гісторыю толькі праз гэты фільм. Што будуць успрымаць, уяўляць сабе, што Каця такая, як Лена ў фільме. Цікава, што ты пра гэта пытаешся. Таму што перад поўным метрам, перад «Пад шэрым небам» быў кароткі метр у жывым эфіры. І ў кароткім метры ён быў як бы крыху інакш зроблены, у іншым жанры зроблены, ён быў такім больш трылерам, кароткаметражным трылерам, які фокусаваўся на трансляцыі, якую дзве журналісткі вядуць з кватэры.
І калі я яго прапрацоўвала, ну, то бок я спалучала з аднаго боку такі вельмі прапрацаваны амерыканскі жанравы падыход, а з іншага боку рэальную гісторыю. І гэтую рэальную гісторыю ты накладаеш на такую канву, якую табе дае жанр. То бок там ёсць пэўныя правілы, і там ёсць пэўныя пункты, якія мусяць адбыцца. Рыхтуй эфир. Только не подходите к окнам, не включайте свет. Оля, приблизь максимально, чтобы было непонятно, на каком мы этаже. Окей. Готовы. І на той момант я акурат вырашыла, што ну окей, у мяне ўсё такі гэты эпізод у кватэры, я не спрабую зразумець, як гэта было. Я спрабую зрабіць выказванне на тэму. І сапраўды была такая штука, што я, прымаючы рашэнне пра стварэнне гераінь, была Лена і Воля, Воля аператарка, і драматургічна мне была патрэбная паміж імі розніца. Драматургічна мне быў патрэбны паміж імі кантраст. Лена была больш дарослая, такая прабіўная, рашучая. Воля была больш спакойная і такая, можа, сумняючаяся. То бок у ёй быў сумнеў. Яна выражала, яна была такім голасам страха ў пэўны момант. І калі Даша Шульцова, якая была аператаркай, якая з Кацяй выйшла, якая з Кацяй працавала з гэтай кватэры падчас затрымання, якая разам з ёй была затрыманая, выйшла і паглядзела гэты фільм, ну у яе было, яна ў пэўны момант са мной такой штукай падзялілася, кажа, што у мяне няма праблемы з тым, што гераіня такая ў фільме, таму што я разумею, што гэта не я, гэта гераіня. Ну і як ты магла зрабіць мяне, мы ж незнаёмыя былі, я нават разумею, чаму гераіня такая. Але я раптам выйшла з турмы, і я сустракаю людзей, якія глядзелі фільм і думаюць, што гэта я. Што я такая, як Воля, што это экстрапаляцыя. Ну, сапраўды, гэта... Ну, а як яна табе гэта казала? Як негатыўна, ці гэта проста новы вопыт такой для яе быў? Слухай, ну я думаю, што ёй было крыху некамфортна мусіць вылазіць з вобраза, які пра яе быў сфармаваны без ейнага ўдзелу. Ну, я думаю, што кожнаму з нас было б некамфортна раптам сустракаць чалавека, які ўяўляе сабе, што ён цябе ведае. Але ў прынцыпе, ну, публічнасць далей гэта такая штука, якая заўжды дае і фармуе пры цябе нейкую карцінку, і людзям можа падавацца, што яны цябе ведаюць, а насамрэч яны цябе не ведаюць. Таму, не ведаю, у мяне змяшанае пачуцце з гэтай нагоды, таму што з аднаго боку, ну, нідзе, ні ў якім выданні, я, падаецца, рабіла ўсё, што магла, каб аддзяліць усё ж такі гэтага чалавека ад гераіні, там іншае імя, і нідзе, як бы, это напісана, што фільм натхнёны сапраўднымі падзеямі, нават не заснаваны, так? То бок яно абазначана, гэта дыстанцыя абазначана. З іншага боку, заўжды будуць людзі, якія будуць успрымаць пэўнае мастацкае перажыванне, якое яны маюць, калі глядзяць, як справаздачу фактаў. Я скучаю по тебе. Очень. Цікава, што Ігар паглядзеў уже фільм, і у яго таксама было такое, што ну, Каця, яна ў жыцці не такая, як гераіня фільма. Але пры гэтым я разумею, хаця з іншага боку, разумееш, это одно такое. Ігар кажа, ну, ну Каця, яна ў яе зусім іншы тэмперамент. Я кажу, разумею, я нават гэта бачу. Але калі б я пераклала гэты тэмперамент адзін да аднаго, было б страшна геройскае кіно. Такое, якое б мы ўспрымалі як занадта патэтычнае, занадта гучнае, што ёсць пэўныя рэчы, якія могуць функцыянаваць у жыцці, могуць функцыянаваць у дакуменце. Але тут мне хацелася, каб гэтыя героі былі максімальна чалавечымі, каб у іх гэтай геройскасці было як найменш, каб мы зразумелі сапраўдны такі чалавечы бок таго, што
того, што людзі такой сітуацыі перажываюць. Каб мы не глядзелі на чалавека, ведаеш, з жалеза. Каб мы глядзелі на чалавека ўсё ж такі з такого спраўнага матэрыялу. Зараз гэта гучыць так, як будто бы Каця ў жыцці, вось гэты яе гераізм, ён яшчэ больш, чым тое, што ты паказала ў фільме. Гэта так? Я калі чытала лісты, якія Ігар мне дазволіў прачытаць, якія ён яму піша, я рыдала проста як бобр над гэтымі лістамі. Але я разумела, што ўключыць такого кшталту высокую ноту ў фільме, гэта будзе глядзецца як безгустоўнасць. То бок у жыцці, калі гэта сапраўдная такая эмоцыя, яна вельмі кранальная. А як мастацкае рашэнне яна можа выглядаць танным слёзавыціскальнікам. Разумееш? І гэта тонкая штука, але ты праводзіш свайго гледача праз пэўную эмоцыю і пэўнымі інструментамі гэта робіш. І выбар гэтых інструментаў гэта вельмі важна. І мне было важней у гэтым фільме зрабіць такую гераіню, якая будзе блізкая і зразумелая сваёй звычайнасцю большасці гледачоў, чымся падкрэсліць незвычайнасць Каці, напрыклад. То бок тут як бы была іншая мэта. Але пры гэтым, бачыш, Ігар казаў, ну вось яна такая крыху іншы тэмперамент. Я кажу, я гэта разумею, это было свядомае рашэнне. Я таксама гэта разумею, я гэта паважаю. Ён з вялікай павагай да гэтага паставіўся. Але пры гэтым, напрыклад, блізкія Каці мне потым адпраўлялі водгукі, калі хтосьці глядзеў, хто добра яе ведае, і проста там казалі, ой, і інтанацыі такія, ось я гляджу, бачу Кацю. Это настолькі полярные меркаванні. А хтосьці яшчэ працуе? Сотни тысяч людей смотрят мои репортажи. А ты понимаешь, чем мы рискуем? Я боюсь за тебя каждый день, Лена, каждый день. Мне хочется верить, что свядомасць того, что яна не забыта, что ейная гісторыя гучыць, что гэта мантра, якую паўтараюць, што да вы тут нікому не патрэбныя і пра вас усе забылі, усе жывуць сваім жыццём, што гэтая мантра гэта проста неправда. І у яе ёсць на гэта канкрэтныя доказы, канкрэтныя факты, якія адбываюцца. Я спадзяюся, што гэта для яе крыніца падтрымкі. Я муж Алены Антоновой, журналистки Белсата, брутально затрыманы за стрим с площади Пирамена. Трымайтеся! Обнимаю вас, родные мои! У меня ОМОН во дворе. Почистите переписку. Канешне, беларусы глядзяць гэтае кіно праз прызму свайго досведа. Напэўна, будуць тыя, хто перажыў і запомніў гэта інакш, і хто скажа, што выключна таму, што гэта не адпавядае ўнутранаму імпрынту эмацыйнаму. Это ўсё неправда, это ўсё было інакш. Хаця я з гэтым, прынамсі, адкрыта і публічна не сустракалася. Наадварот, у меня была вельмі шмат кранальных размоваў з беларусамі, якія прыходзілі, якія адчувалі водгук свайго досведу ў тым, што глядзяць. Аднойчы прыйшла такая жанчына на паказ у Польшчы. Яна ўстала, яны з мужам прыйшлі, і муж спачатку распавядаў пра свой досвед, дзе ён быў пасля выбараў, як ён трапіў на Акрэсціна, што ён там перажыў. Яна сказала такую штуку, што, маўляў, дзякуй вам за тое, што ў майго досведа цяпер ёсць голас. І што я магу цяпер сказаць маім сябрам-палякам, калі вы хочаце зразумець, як гэта было, вось ідзіце, паглядзіце, гэта было так, вось я вось гэта адчувала. І для мяне гэта, я бачу, цяпер таксама такая, гэта было вельмі такі узрушлівы эмацыйны момант. Для мяне было вельмі важна гэта пачуць, што сапраўды нейкі досвед, які выходзіць па-за межы канкрэтнай гісторыі Каці і Ігара, які насамрэч вельмі універсальны досвед цэлага пакалення альбо пакаленняў, цэлага проста грамадства ў пэўным перыядзе, што ён дзесьці там прагучаў праз гэтую гісторыю, прынамсі для кагось. Ты зараз сказала пра рэакцыю мужчыны, і ты не можаш стрымліваць слёз у вачах. Як ты несеш вось гэтае пазнанне таго, што ты падымаеш у людзей такія балючыя моманты, і яны гэта яшчэ раз перажываюць усё з табой? Слухай, я думаю, што па выніку ім усё ж такі лепш. З аднаго боку, таму, што для гэтага мужчыны гэта была магчымасць падзяліцца сваім досведам. І
ну, мець таго, хто яго выслухае у постаці мяне, у постаці таксама іншых людзей, якія прыйшлі дзесьці гэтым сваім перажываннем падзяліцца. Для ягонай жонкі гэта быў шанец надаць значэнне гэтаму досведу, надаць нейкую фізічную постаць гэтаму досведу, надаць голас гэтаму досведу. То бок гэта я ўспрыняла як плюс, як камплімент. Канешне, я бачыла таксама, ну, былі такія гісторыі, калі хтось там выходзіў з паказаў проста прям так, што не гатовы быў з гэтым, нават проста не гатовы быў размаўляць і перажываў, і дзесьці это раскалупвала нейкія эмоцыі. Так, ноги, понятно? Ну, закрывайся, открой! Сколько там человек? Где люди? Хоть скажите что-нибудь! Скажите что-нибудь! Ленка! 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 Я лічу, што ўсё, што мы спрабуем проста запакаваць, закрыць, ведаеш, рабіць выгляд, што яго там няма, но яно так не спрацоўвае. Вельмі часта я таксама чула ад людзей, што хтосьці з беларусаў паглядзеў фільм, казаў, ведаеш, я ўжо думаю, што я ўсё так паўкладаў это ўсё па палічках, і ў мяне ўжо ўсё это зафасавана і закрыта, а насамрэч, ну, вось яно неяк так перапражываецца. Але я не думаю, што гэта пра рэтраўматызацыю, ведаеш. Плюс ўсё ж такі, разумела, робячы гэты фільм, з вялікай, рэальна вялікай павагай да беларускіх гледачоў, якія фільм глядзяць, што яны не будуць галоўнай мэтавай аўдыторыяй. І вось гэтаму... Хто табе, хто галоўны глядач гэтага фільма? Усе астатнія. Таму што вельмі часта мне гучыць пытанне на сустрэчах, а ці беларусы могуць паглядзець гэтае кіно. Я заўжды ў гэтым пытанні адчуваю такі, ведаеш, падтэкст, што, маўляў, мы жывем там у савецкія часы інфармацыйнай блакады, і вось трэба дастаць гэтую сенсацыйную інфармацыю, сенсацыйную, шакуючую праўду пра савецкія лагеря, што яе ніхто не ведае, і можна грамадства там абудзіць вось гэтай праўдай. Я людзям тлумачу, што, слухайце, беларусам не трэба тлумачыць, што з імі адбылося ў 2020 годзе. Гэта не гісторыя, дзе гэты працэс закрануў нейкую маргінальную групу ў грамадстве, якую несправядліва закаталі ў асфальт. Закаталі ў асфальт усю нацыю. І беларусы не глядзяць гэта кіно як штосьці, што ім расплюшчвае вочы на праўду пра рэжым. Это не пра тое. Беларусы глядзяць гэта як люстэрка свайго досведу. Тыя, каму гэта расплюшчвае вочы і адкрывае вакно ў свет, якога яны не ведаюць, гэта ўсе замежнікі. І замежная аўдыторыя ў гэтага фільма была значна большая, чым беларуская. Яшчэ раз вітаю з плошчы Перамену. Тут пачынаецца разгон. Сілавікі ўжываюць светла-шумавыя гранаты, якія кідаюць наўпрост у людзей. Людзі адсоўваюцца з праезнай часткі бліжэй да мемарыяла. Падыходзіць чарговая калона АМАПу. АМАП выстраивается насупраць і выглядае на тое, што сілавікі рашуча настроены разагнаць пратэст. Але глядзіце, людзі не ўцякаюць. Не гледзячы на абстрэл і жорсткасць, з якой дзейнічае АМАП, людзі не ўцякаюць. Яны становяцца ў сцэпку насупраць узброенага АМАПу. І што ты назіраеш, калі бачыш публіку, і як яны эмоцыі, якія праяўляюць? Ведаеш, часамі мы маем такую тэндэнцыю лічыць, што наш досвед унікальны, непаўторны і адзін такі ў свеце, і толькі мы ў стане яго напоўніцу зразумець, у пэўным сэнсе, пэўна так, але з іншага боку, тое, што з намі адбылося, адбываецца, яно насамрэч значна больш папулярнае ў свеце, і гледачы з Венесуэлы, з Кітая, з Ірана абсалютна чытаюць сваю рэчаіснасць у тым, што яны бачаць. Яны глядзяць проста вачыма з сваёй перспектывы, з перспектывы свайго досведа. Адгукаюцца, у Італіі былі вельмі цікавыя рэакцыі. Яны так вельмі, слухай, эмацыйна глядзелі, і вельмі часта паўтаралася тое ж самае пытанне, што але як это? Ну, а штосьці трэба зрабіць? Мы штосьці мусім зрабіць? Ну, немагчыма, каб было так, што ты нічога не можаш зрабіць. Давайце падумаем, што мы можам зрабіць. Такія былі вельмі, ведаеш,
рашуча настроеныя, што трэба вырашыць эту праблему. Як это так? Это такое адбываецца цяпер, вы што? Не-не-не, ну трэба штосьці цяпер з гэтым будзеце зрабіць. Такая... Што ты ім адказваеш у такой сітуацыі? Я думаю, што тых, хто можа штосьці зрабіць, робіць. Але гэта значна больш такая складаная гісторыя. У людзей таксама ёсць нейкі такі імператыў дзеяння, неабыякавасці. Цікавая у мяне была размова таксама з маёй знаёмай калегай, фестывальнай праграмеркай з Украіны, якая, паглядзеўшы свайго часу яшчэ кароткі метр, сказала мне, што слухай, ну, ты уяўляеш сабе, нават у мяне вочы расплюшчыліся, таму што я неяк жыла ў такім перакананні, што у вас там былі гэтыя пратэсты, ну і што это ўсё, маўляў, скончылася ў 2020 годзе. Ну, што яно там пабыло, ну так было, а потым узяло і скончылася. Что у нее там происходит? Ничего. В каком смысле ничего? Ее перевели в пресс-отряд. Елена Андреевна настоятельно рекомендовала вам уехать. И, если честно, я бы советовала прислушаться. І цяпер вось акурат літаральна ў гэтыя дні фільм ёсць частка ідзён польскае кіно ва ўкраіне і паказваюць у 4 гарадах пасля украінскай прэм'еры на адэскім кінафестывалі. І мне падаецца, што гэта таксама вельмі важны канал камунікацыі, дзе беларусы цяпер успрымаюцца як суагрэсары, як частка, ну так, як суагрэсары, гэта, пэўна, вычэрпвае. І гэта для нас відавочна, што ёсць рэжым, а ёсць беларусы, і мы гэтай суагрэсіі не хочам. І я думаю, што я абсалютна магу сказаць, што мы не хочам ад імя ўсёй нацыі. Таму што сапраўды няма ў беларускім грамадстве ні падтрымкі гэтай улады большаснай, ні тым больш падтрымкі агрэсіі на Ўкраіну. Але звонку часта беларусы фіксуюцца як краіна, якая ў той жа Італіі гучыць проста як дадатак да Расіі ў кантэксце ўварвання ва Ўкраіну. Мара, што мы можам зрабіць і што мы павінны рабіць, каб нас не бачылі суагрэсарамі разам з Расіяй? Ой, ну это такое, кожны, я думаю, што вызначае дзесьці свой шлях і сваё, як сказаць, поле магчымасцю. Але рабіць мінска-мінга, прывозіць і паказваць як бы іншы бок беларускасці і таго, што насамрэч азначае. Можа, часамі гэта зводзіцца да таго, што ты будзеш у бясконцую колькасць разоў адказваць на те ж самае пытанне, але часам варта і паказваць гэты іншы бок беларусаў у беларускасці, паказваць гэтую нязгоду, якая розным чынам праяўляецца. Гэта вельмі важна. Ну, падтрымліваць таксама тых, хто ўсё ж такі спрабуе працаваць на карысць будавання іншай карцінкі. І памятаць пра тое, што нягледзячы на тое, што мы цяпер у вельмі цяжкім моманце ў кантэксце ўласнай суб'ектнасці. У нас вельмі мала рычагоў уплыву і на беларускую рэчаіснасць, і на сітуацыю, і на рэальныя змены, і нам хочацца, каб гэтыя змены адбываліся, каб яны адбываліся хутчэй, нам хочацца выніку. І вельмі проста ў такой сітуацыі пачаць з узаемнай салідарнасці, падтрымкі і неверагоднасці пераходзіць да ўзаемных абвінавачванняў, крытыкі, цынізма і такога абясцэньвання высілкаў. І гэта пастка, у якую не варта ўпадаць, таму што у пэўны момант, калі мы пачнем самі сябе і самі ўласныя высілкі абясцэньваць, абкрытыкоўваць з усіх бакоў і скрэсліваць яшчэ да таго, як яны пачаліся, мы прыйдзем да таго, што людзі здольныя генераваць вынік і змены, проста сцвердзяць, што окей, мне прасцей рабіць гэта ў іншым полі. А мы цяпер у вельмі ўразлівым моманце, калі вялікі інтэлектуальны рэсурс таксама выехаў з Беларусі, калі вялікі працоўны рэсурс выехаў з Беларусі. І захаванне гэтага рэсурсу і кантэксту ў сітуацыі міграцыі само па сабе вялікі выклік. Ну вось, гэта рабіць, быць дабрее, адно да аднаго і цаніць узаемныя высілкі і кожную ініцыятыву, якая мае на мэце падтрымаць беларускае
працягнуць беларускае, паказаць беларускае, стварыць беларускае. Мара, дзякуй табе за гэту гісторыю. Дзякуй вялікі, дзякуй табе, дзякуй вам.